Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. В последние годы в колхоз начала поступать новая техника. Таким путем за 1971 год поступило новой техники более 30 единиц. Поэтому у нас возникла необходимость укомплектовать кадрами механизаторов наши агрегаты. Для этой цели мы начали готовить кадры непосредственно в себя в хозяйстве. Тут займаюцца не толькі хлебаробы калгаса «Упера». Сюды прыслаў сваіх навучэнцаў і суседні калгас «Чырвоная зорка». Механізатарамі становяцца людзі розных узростаў. Падрыхтоўка кадраў непасрэдна ў гаспадарках дапамагае своечасова праводзіць усе палявыя работы. У Городской сельско-гаспадарчай акадэміі створаны курсы па падрыхтоўцы старшынь калгасаў. Былыя салдаты і афіцэры савецкай арміі па закліку роднай партыі прыйшлі сюды, каб авалодаць асновамі сельскагаспадарчай вытворчасці. Каб кіраваць, трэба ведаць. Былы падпалкоўнік Горачаў і лейтенант Чачура уважліва вывучаюць тэхніку. Для былога танкіста майора Міцяшкіна брацца за руль справа не новая. А тым, хто ўпершыню знаёміцца з гэтымі агрэгатамі, трэба многа займацца, каб ведаць іх дасканальна. А пакуль падводзяцца вынікі першага рубяжа перад камерай гомельскай тэлестудыі старшыня калгаса Местально-Хованский. Коли ласка, Николай Петрович. Мы рады, что в общем труде нашей Родины есть и наша частица. Много нового вошло в нашу жизнь. Построен новый дворец культуры. Там колхозники пользуются библиотекой с книжным фондом 20 тысяч томов. Больше и дешевле – вот к чему устремлены наши мысли. Поэтому настойчиво внедряются новые передовые методы труда. Амаль кожны дзень у паездку па калгасах і саўгасах раёна адпраўляецца аграном-інспектар Карэлічскай насеннай станцыі Валентина Васильевна Пажарэцкая. Высокаякаснае насенне – надзейная аснова багатага ўраджаю, і супрацоўнікі раённай інспекцыі дзейсна дапамагаюць хлебаробам падрыхтаваць насенны матэрыял да вясны.